Беларуская мова гэта, напэўна, адна з самых жывучых моў у Еўропе. Яна проста не павінна была выжыць. За апошнія 250 гадоў амаль увесь час існавала палітыка, якая павінна была зрабіць так, каб яе не стала. Пасля падзелаў Рэчы Паспалітай улады загадалі весці дакументы і суды толькі па-расейску. Беларускую выціскалі з публічнага жыцця. Пасля паўстанняў замянялі мясцовых чыноўнікаў расейскімі, закрывалі школы, забаранялі друк. У 1865 годзе нават нельга было друкаваць па-беларуску кірыліцай. Беларускую спрабавалі перабраць з адукацыі, з царквы, з кніг, з усяго, што фармуе будучыню. І ўсё ж напрыканцы 19 стагоддзя каля 70% людзей на нашых землях размаўлялі па-беларуску. Яна выжыла. Потым прыйшло 20 стагоддзе. Спачатку кароткая беларусізацыя і адразу пасля яе рэпрэсіі. Ноч расстраляных паэтаў, гулаг, рэформа 1933 года, якая змяніла мову так, каб яна была як мага бліжэйшай да расейскай. Пасля вайны ў Беларусь масава прыязджалі расейскамоўныя кадры, беларуская паступова знікала з гарадоў, са школ, з кар'еры. Настаўнікам расейскай мовы нават плацілі больш, каб пераход адбываўся хутчэй. Беларусам дзесяцігоддзямі тлумачылі, што іх мова другасная, вясковая, непатрэбная для сучаснага жыцця. І ўсё ж яна выжыла. Яна дайшла да нас не дзякуючы загадам і не дзякуючы дзяржавам. Яна дайшла, бо людзі працягвалі на ёй гаварыць. Дома, з дзецьмі, у лістах, у песнях. І сёння беларуская мова гэта ўжо не толькі пра тое, што ў нас забіралі, а пра тое, што мы самі выбіраем. Беларуская мова выжыла, а значыць, яна патрэбная. З днём роднай мовы, сябры і сяброўкі, давайце проста працягваць гаварыць.